Пра дапамогу беларусам за мяжой мы чуем пастаянна. Усё выглядае добра. Пытанне толькі ў тым, як гэта выглядае ў дакументах. Пасля падзей 2020 года у Польшы і ў іншых краінах Еўропы з'явілася шмат беларускіх арганізацый, якія займаюцца дапамогай беларусам у эміграцыі. Адна з такіх арганізацый Цэнтр беларускай салідарнасці у Польшы. Арганізацыя займаецца юрыдычнай дапамогай, адукацыйнымі і культурніцкімі праектамі і атрымлівае фінансаванне ад дзяржаўных і міжнародных інстытуцый. І гэта, безумоўна, добра, бо калі гэтыя сродкі ідуць на дапамогу людзям, на прававую падтрымку, адукацыю ці культурніцкія праекты, гэта важная і патрэбная праца. Але ў большасці выпадкаў звычайныя беларусы ведаюць аб дзейнасці такіх арганізацый толькі з паведамленняў у сацыяльных сетках. Мы бачым пасты, заявы і фотаздымкі з мерапрыемстваў. Але амаль ніколі мы не бачым фінансавых дакументаў, афіцыйных справаздач і рэальнай структуры працы такіх арганізацый. І тут я вырашыў зрабіць вельмі простую рэч, паглядзець, як працуе менавіта Цэнтр беларускай салідарнасці. У гэтым расследаванні я выкарыстоўваю толькі адкрытыя крыніцы, афіцыйныя справаздачы арганізацыі, фінансавыя дакументы і публікацыі ў сацыяльных сетках. Я нічога не сцвярджаю загадзя. Я проста пакажу дакументы, лічбы і факты. А высновы кожны з вас зможа зрабіць сам. Пачнем з асноўнага фінансавага дакумента. Адкрываем дакумент «Справаздача аб прыбытках і стратах». Гэты фінансавы дакумент, які адказвае на тры асноўныя пытанні. Першае. Колькі сродкаў фонд атрымаў? Другое. Колькі сродкаў ён выдаткаваў? І трэцяе. Які фінансавы вынік атрымаў напрыканцы года? Даходы ад статутнай дзейнасці. За 2024 год фонд атрымаў 2 мільёны 742 тысячы злотых. Пры сярэднім курсе еўра гэта атрымоўваецца прыкладна 636,5 тысячаў еўра. Даходы ад некамерцыйнай дзейнасці ў інтарэсах грамадства склалі 2 мільёны 609 тысячаў злотых. Гэта прыкладна 605 тысяч еўра. Даходаў ад дзейнасці на платнай аснове няма. Іншая дзейнасць у межах статута амаль 133 тысячы злотых. Прыкладна 31 тысяча еўра. Што гэта азначае простай мовай? Па-першае, фонд не зарабляе грошы сам. Ён не прадае тавары і не аказвае платныя паслугі як бізнес. Па-другое, асноўныя грошы фонд атрымоўвае не ад камерцыі, а ў выглядзе грантаў, датацый і ахвяраванняў. І па-трэцяе, гэта грошы, якія паступаюць на ту дзейнасць, дзеля якой фонд быў створаны паводле свайго статута, на юрыдычную дапамогу, адукацыйныя і культурніцкія праекты. Фінансавы вынік. Даходы 2 мільёны 742 тысячы злотых. Выдаткі 2 мільёны 593 тысячы злотых. Розніца або прафіцыт ад статутнай дзейнасці 148 335 злотых. Гэта прамежкавы плюс. Але ў справаздачы таксама улічаны агульныя адміністрацыйныя выдаткі, фінансавыя выдаткі. І канчатковы радок выглядае так. Чысты фінансавы вынік мінус 20 735 злотых.
Прыкладна 4800 еўра ў мінусе. Гэта невялікая страта па выніках года. Нічога не хаваем, нічога не перабольшваем, гэта проста лічбы. І цяпер паглядзім, хто менавіта фінансаваў фонд у 2024 годзе. Адкрываем зараз раздзел «Даходы ад статутнай дзейнасці» і глядзім, адкуль у фонд прыходзілі грошы. Паводле афіцыйнай справаздачы фонд атрымаў датацыю горада Варшавы 28 тысячаў злотых, датацыю канцылярыі прэзідэнта Польшы 3000, датацыю Міністэрства замежных спраў Польшы 116 тысячаў злотых, сродкі ад фонду міжнароднай салідарнасці 675 тысяч злотых і датацыі ад замежных дзяржаўных і міжнародных інстытуцый 956 тысяч злотых. Акрамя гэтага, у справаздачы ёсць яшчэ некалькі крыніц фінансавання. Іншыя датацыі ад польскіх арганізацый 248 тысяч злотых. Іншыя датацыі ад замежных арганізацый 582, ахвяраванні ад фізічных асобаў 125 і ахвяраванні ад юрыдычных асобаў 7500 злотых. Што гэта значыць простай мовай? Гэта значыць, што фонд не зарабляе грошы як камерцыйная кампанія. Асноўныя сродкі паступаюць у фонд у выглядзе дзяржаўных датацый, грантаў і міжнароднага фінансавання, падтрымкі іншых арганізацый, а таксама ахвяраванняў. Інакш кажучы, дзейнасць фонду фінансуецца праз гранты і інстытуцыйныя праграмы падтрымкі. Цяпер вы ведаеце, хто фінансуе гэты фонд. А цяпер паглядзім, на што канкрэтна пайшлі гэтыя сродкі. Агульныя выдаткі ў 2024 годзе склалі 2 мільёна 593 тысячы злотых. З іх выдаткі на агульнае кіраванне 162 тысячы злотых. Гэта каля 6% ад усіх выдаткаў фонду. Гэтыя грошы ідуць на адміністрацыйную працу арганізацыі. На заробкі супрацоўнікаў, напрыклад, на аплату паслуг падрадчыкаў, на матэрыялы, на камунальныя і арганізацыйныя выдаткі. Для некамерцыйных арганізацый такі ўзровень адміністрацыйных расходаў не лічыцца высокім. Гэта значыць, што астатняя часть сродкаў, каля 94%, была аднесена да рэалізацыі статутных задач фонду. І тут узнікае ўжо галоўнае пытанне, як менавіта гэтыя сродкі былі выкарыстаныя на практыцы, бо сам па сабе фінансавы дакумент паказвае толькі каркас. Колькі грошаў фонд атрымаў, колькі выдаткаваў і з якім фінансавым вынікам завяршыў год. Але ён не адказвае на галоўнае пытанне. Што канкрэтна рабілася на гэтыя грошы. Для гэтага адкрываем ужо іншы дакумент. Гадавую міратарычную справаздачу аб дзейнасці арганізацыі грамадскай карысці за 2024 год. І менавіта з гэтага дакумента можна зразумець, якія мэты фонд заяўляе, якую дзейнасць ён вёў у 2024 годзе і якім быў рэальны маштаб ягонай дзейнасці. Адкрываем раздзел «Апісанне асноўных відаў дзейнасці арганізацыі». Паводле гэтай міратарычнай справаздачы дзейнасць фонду ў 2024 годзе можна падзяліць на некалькі асноўных напрамкаў. Фонд заяўляе, што аказваў бясплатную юрыдычную дапамогу ў сферах міграцыйнага права, права на прытулак, працоўнага права, сямейнага права і антыдыскрымінацыйнай абароны. Дапамога аказвалася ў двух фарматах: онлайн, праз онлайн-інфалінію і інтэрнэт-кансультацыі, і ў офісе фонду ў Варшаве.
У справаздачы пазначана, што ў 24 годзе фонд у сярэднім аказваў каля 1000 прававых і інфармацыйных кансультацый на 1 месяц. У гадавым вымярэнні гэта прыкладна 12 000 кансультацый у год. Калі падзяліць гэтую лічбу на працоўныя дні, атрымліваецца каля 40-50 кансультацый на дзень. І гэта вельмі значны аб'ём працы. Аднак у дакуменце не раскрываецца, што менавіта лічыцца кансультацыяй. Таксама не тлумачыцца, па якой метадалогіі вядзецца гэты падлік. Таму што кансультацыяй можа быць паўнавартасная сустрэча з юрыстам, падрыхтоўка дакументаў, прадстаўніцтва ў судзе, тэлефонная размова, адказ на электронны ліст, кароткае паведамленне ў месенджары. Без тлумачэння метадалогіі немагчыма зразумець, колькі з гэтых кансультацый былі складанымі юрыдычнымі кейсамі, колькі інфармацыйнымі зваротамі, колькі паўторнымі кантактамі з аднымі і тымі ж асобамі. І менавіта тут узнікаюць канкрэтныя пытанні, бо заяўлены аб'ём патрабуе разумення структуры працы. Колькі юрыстаў працавала на гэтым напрамку, як арганізаваны працэс аказання дапамогі, як фіксіруюцца і улічваюцца звароты. Дакумент заяўляе маштаб, але не тлумачыць, як менавіта гэты маштаб фармуецца на практыцы. І гэта ўжо не дробязь, а пытанне празрыстасці справаздачнасці. Акрамя кансультацый, у справаздачнасці таксама пазначана, што фонд ажыццяўляў прадстаўніцтва перад дзяржаўнымі органамі і судамі. Гэта ўжо не простая кансультацыя. Прадстаўніцтва ў судзе гэта канкрэтная судовая справа, канкрэтная даверанасць, канкрэтныя працэсуальныя дакументы, канкрэтныя судовыя паседжанні. Аднак у справаздачы не пазначана, колькі менавіта такіх спраў было ў 24 годзе, у якіх галінах яны вяліся, колькі з іх былі завершаныя, якія вынікі былі атрыманыя. Калі арганізацыя заяўляе пра прадстаўніцтва ў судах, гэта прадугледжвае канкрэтную юрыдычную дзейнасць. І таму ўзнікае натуральнае пытанне, колькі менавіта судовых спраў было ў 2024 годзе. І ці вядзецца публічная статыстыка гэтай дзейнасці? Бо прадстаўніцтва ў судах гэта ўжо не агульная фармулёўка. Гэта канкрэтная юрыдычная дзейнасць, якая пакідае дакументальны след. І калі такая дзейнасць заяўляецца, яна павінна мець выразныя параметры. І чым больш маштаб заяўляецца, тым больш дакладнай павінна быць справаздачнасць. Ёсць і асобныя звароты ад людзей, якія спрабавалі атрымаць юрыдычную дапамогу. Вось адзін з такіх прыкладаў. Гэтым юрыдычным аддзелам жа заведуе дачка Дабравольскага. Вось. На буклеце ёсць тэлефоны. Па тэлефонах яны запіс не прымаюць, па тэлефону дазваніцца немагчыма, там адказчык кажа, і пасля цябе ўсё там адпраўляюць на чаканне. І я, выходзячы з БЭСа, сутыкнуўся з дачкой Дабравольскага, павітаўся, сказаў, што ведаю яе бацьку, што ў мяне пытанне ёсць юрыдычнага кшталту. Яна кажа, ну вось, калі ласка, запішыцесь праз email. Я взяў там на CBS паперку з emailам, запісаўся, напісаў туды, ну і ні ответа, ні прывета, карацей. Па маім выпадку патрапіць да гэтай юрыдычнай службы папросту немагчыма. Яны нават не адказалі, што умоўна гэта не нашае пытанне, ці складанае пытанне, ці там няма магчымасці, проста не было адказу. Гэта адзінкавы выпадак, і ён патрабуе дадатковай праверкі. Каб зразумець, як заяўленыя ў справаздачы напрамкі выглядаюць у рэальнай дзейнасці арганізацыі, я звярнуўся да яе публічнай камунікацыі. У прыватнасці, я прааналізаваў публікацыі Цэнтра беларускай салідарнасці ў Facebook за 24 год. Менавіта там фонд рэгулярна паведамляе пра свае ініцыятывы, мерапрыемствы і праекты. І калі паглядзець на гэтыя публікацыі, можна ўбачыць, што яшчэ адзін прыкметны накірунак дзейнасці – гэта адукацыйныя праекты для дзяцей.
У сацыяльных сетках фонд рэгулярна паведамляе пра дзейнасць дзіцячай школы пры цэнтры беларускай салідарнасці. У публікацыях можна ўбачыць інфармацыю пра падрыхтоўку дзяцей да польскага школьнага экзамену экзамен восьмакласісты, пра заняткі па беларускай мове, урокі творчасці і малявання, арт-тэрапію для дзяцей, а таксама пра адукацыйныя гурткі і культурныя заняткі. У адным з відэа прадстаўнікі школы паведамляюць, што ў занятках удзельнічае каля 300 дзяцей. З публікацыі таксама вынікае, што школа праводзіць рэгулярныя заняткі і працуе як адукацыйная прастора для дзяцей беларускіх сем'яў у Польшы. Але адукацыйнымі праектамі дзейнасць фонду не абмяжоўваецца. У Facebook можна ўбачыць і яшчэ адзін напрамак культурныя і выдавецкія ініцыятывы. У публікацыях паведамляецца пра працу беларускай кнігарні ў Варшаве, пра продаж беларускіх кніг і нацыянальнай сімволікі, пра літаратурныя сустрэчы з аўтарамі, прэзентацыі кніг, удзел у варшаўскім кірмашы гістарычнай кнігі, а таксама пра іншыя мерапрыемствы, прысвечаныя беларускай літаратуры і культуры. Такім чынам, паводле публічных матэрыялаў, адукацыйныя і культурныя праекты сапраўды прысутнічаюць у дзейнасці арганізацыі. Аднак і тут ёсць важная асаблівасць. Большасць публікацый у Facebook носяць інфармацыйны або анонсавы характар. Гэта паведамленні пра мерапрыемствы, сустрэчы і ініцыятывы. Пры гэтым у адкрытых матэрыялах значна радзей з'яўляецца сістэмная інфармацыя пра маштаб гэтых праектаў. Напрыклад, у публічнай камунікацыі амаль не прадстаўлены агульная колькасць дзяцей, якія прайшлі адукацыйныя праграмы за год, колькасць адукацыйных груп і выкладчыкаў, агульная колькасць культурных мерапрыемстваў, а таксама колькасць удзельнікаў гэтых праектаў. Гэта не азначае, што такой інфармацыі не існуе. Але ў публічнай прасторы яна прадстаўлена даволі фрагментарна. Калі ж паглядзець на ўсе адкрытыя матэрыялы разам, можна ўбачыць, што дзейнасць фонду ўключае некалькі розных элементаў. Юрыдычную дапамогу беларусам у Польшы, адукацыйныя ініцыятывы для дзяцей, культурныя і выдавецкія праекты, а таксама продаж кніг і нацыянальнай сімволікі. Сама па сабе такая мадэль не выглядае незвычайнай. Многія грамадскія арганізацыі сапраўды спалучаюць некалькі відаў дзейнасці. Але ў такіх выпадках асаблівую ролю набывае празрыстасць структуры праектаў і фінансавання. І менавіта таму тут, натуральна, узнікае некалькі пытанняў. Як менавіта арганізавана гэтая дзейнасць? Якія праекты фінансуюцца за кошт грантаў? Якія праекты фінансуюцца за кошт уласных даходаў? Як паміж сабой звязаныя ўсе гэтыя напрамкі? Я не сцвярджаю, што нейкая дзейнасць не адбываецца. Я толькі параўноўваю фінансавыя і мерытарычныя справаздачы з публічнай дзейнасцю арганізацыі і бачу, што паміж заяўленым маштабам працы і адкрыта прадстаўленай інфармацыяй застаецца шэраг пытанняў, а менавіта пытанні і ёсць тым, чаго заўсёды пачынаецца журналісцкае расследаванне. Але на гэтым аналіз не заканчваецца. У наступнай частцы мы разгледзім яшчэ адзін фінансавы дакумент, які дазволіць нам разабрацца з дэталямі. Якія грошы засталіся на рахунках, якія гранты не былі выкарыстаныя і як выглядае фінансавы стан арганізацыі на практыцы. Калі вам важнае гэтае расследаванне, вы можаце падтрымаць канал кубачкам кавы. Мы ўжо паглядзелі, колькі грошаў атрымаў Цэнтр беларускай салідарнасці ў 2024 годзе, хто яго фінансаваў і што сам фонд
піша пра сваю дзейнасць. Але ёсць яшчэ адно простое і вельмі важнае пытанне. Што ў гэтага фонда засталося на канец года? Што засталося на рахунках, якія грошы не былі выкарыстаныя і як выглядаў фінансавы стан арганізацыі насамрэч. Для гэтага адкрываем яшчэ адзін фінансавы дакумент. Інфармацыя дадаткова за 2024 рок. І вось тут ужо пачынаюцца сапраўды цікавыя рэчы. Паводле гэтага дакумента на канец 2024 года у фонда было 280 160 злотых. Гэта прыкладна 65 тысячаў еўра кароткатэрміновых фінансавых актываў. Простымі словамі, гэта тыя грошы, што заставаліся ў фонда на канец года на рахунках і ў касе. На рахунках у польскіх злотых у фонда заставалася 1200 злотых. Гэта прыкладна 275 еўра. Наяўнымі ў касе 5000 злотых. Гэта прыкладна 1160 еўра. А вось асноўная сума 274 тысячы злотых у дакуменце пазначана як сродкі на банкаўскіх рахунках у доларах США, ацэненыя па курсе 4,273. Гэта складае 64 тысячы даляраў. І вось тут нужно сказать абсолютно просто. На конец 2024 года у фонда заставалася 280 тысяч злотых. Але фактычна амаль увесь гэты астатак захоўваўся не ў польскіх злотых, а ў доларах Злучаных Штатаў Амерыкі. Адразу акцэнтую, што сам па сябе гэты факт не азначае парушэння. Арганізацыя можа трымаць частку сродкаў у іншай валюце, але ўзнікае натуральнае пытанне, чаму ў фонда, які працуе ў Польшы, асноўны астатак на канец года ляжыць у далярах. Нагадаю, што вялікая частка афіцыйна названых донараў у справаздачы гэта польскія дзяржаўныя і інстытуцыйныя структуры. У гэтым жа дакуменце пазначана яшчэ адна важная сума 259 тысячаў злотых. Гэта і ёсць тыя грошы, якія на канец 2024 года былі атрыманыя, але яшчэ не выкарыстаныя. То, што фонд атрымаў частку фінансавання, але да канца года яшчэ не паспеў яго выдаткаваць, гэта можа быць цалкам нармальна. Напрыклад, калі грант прыйшоў бліжэй да канца года, а асноўная праца па ім пераносіцца на наступны перыяд. Бо калі глядзець толькі на агульныя паступленні і выдаткі, можна ўбачыць толькі каркас. А калі адкрываеш дадатковую фінансавую інфармацыю, тады ўжо бачыш жывую карціну. Што засталося, дзе яно засталося, у якой валюце і што не было выдаткавана. І вось тут ужо вознікае цалкам нармальнае пытанне. Калі на канец года у фонда амаль увесь астатак ляжыць у далярах, а асобна яшчэ ёсць грошы, якія не былі выкарыстаныя, то хочацца зразумець, на якія менавіта праекты гэтыя грошы былі пакінутыя. Чаму яны засталіся невыдаткаванымі і чаму асноўны астатак захоўваўся менавіта ў доларах. Я тут спецыяльна не перабольшваю. Я не кажу, што гэта какое-то там парушэнне. Я не кажу, што гэта схема. Я кажу значна прасцей. Гэта тыя месцы ў фінансавых дакументах, дзе павінны ўзнікнуць пытанні. Бо празрыстасць гэта не толькі пра тое, колькі грошаў табе далі. Празрыстасць гэта яшчэ і пра тое, што засталося, чаму засталося
і як гэта тлумачыцца самой арганізацыяй. На гэты момант мы бачым наступнае. На канец 24 года у Цэнтра беларускай салідарнасці заставалася 280 тысячаў злотых кароткатэрміновых фінансавых актываў. І гэта ўжо дае нам больш жывое паразуменне таго, у якім стане фонд увайшоў у 2025 год. Не з пустымі рахункамі, а з канкрэтнымі грашыма на рахунках, з валютнай структурай, якая кідаецца ў вочы, і з невыкарыстанымі сродкамі, якія патрабуюць тлумачэнняў. Але і на гэтым гісторыя не заканчваецца, бо адно пытанне, што засталося ў фонда на канец года, і зусім іншае пытанне, хто менавіта працаваў у гэтай структуры і колькі грошаў ішло не проста на праекты, а на выплаты людзям, на заробкі. І вось да гэтага мы цяпер і пераходзім пасля кубачка кавы. А цяпер да таго, што заўсёды цікавіць людзей. Бо калі ёсць фонд дапамогі, калі ёсць гранты, калі ёсць прыгожыя словы пра падтрымку людзей, то, натуральна, людзям хочацца зразумець, а якія зарплаты у супрацоўнікаў гэтых структур, якія выплаты яны атрымліваюць і хто там галоўны. Ну і, канешне, якая зарплата у боса. І гэта нармальнае пытанне, не зласлівае, не зайздроснае, а нармальнае чалавечае пытанне пра празрыстасць. І зараз мы паглядзім, што сам Цэнтр беларускай салідарнасці напісаў пра гэта ў сваёй афіцыйнай справаздачы за 24 год. Нагадаю галоўную лічбу. За 2024 год фонд атрымаў 2 мільёны 742 тысячы злотых прыходу. Калі перавесці гэта ў еўра па сярэднім курсе таго ж года, гэта прыкладна 636 тысячаў еўра. І цяпер узнікае простае пытанне. Добра, грошы былі. А хто ж за гэтыя грошы працаваў? Паводле афіцыйнай мерытарычнай справаздачы Цэнтра беларускай салідарнасці за 2024 год, якая падаецца на дзяржаўным польскім бланку, у арганізацыі было 8 чалавек на працоўных дамовах. Гэта ў сярэднім 6 поўных ставак, і яшчэ 79 чалавек працавалі па грамадзянска-прававых дамовах. Калі сказаць зусім проста, карціна такая. Пастаянны штат у фонда быў невялічкі, але побач з ім была яшчэ вялікая колькасць людзей, якім плацілі па асобных дамовах за канкрэтную працу. Цяпер глядзім на выплаты. Агульная сума выплат склала 1 мільён 658 тысяч злотых брутта. У еўра гэта прыкладна 385 тысячаў. З гэтай сумы па звычайных працоўных дамовах прайшло 437 тысяч злотых. 101 тысяча еўра. А па грамадзянска-прававых дамовах прайшло 1 мільён 221 тысяча 152 злотыя. 283 тысячы еўра. І вось тут самы важны момант. Калі сказаць проста, то атрымліваецца так. З усіх грошаў, якія фонд паказаў за год, а гэта каля 636 тысячаў еўра, на выплатам людзе пайшло 385 тысячаў еўра. І галоўнае не толькі гэта. Самае цікавае, што большая частка гэтых выплат ішла не праз невялікі пастаянны штат, а праз вялікую колькасць асобных дамоў. Падкрэслю, што сам па сябе гэты фармат яшчэ не азначае, што тут ёсць парушэнне. Для фондаў, грантаў і праектнай працы гэта можа быць звычайнай мадэллю.
Але для простага звычайнага чалавека гэта выглядае менш зразумела. Бо калі просты звычайны чалавек бачыць невялічкі штат і пры гэтым невялічкім штаце вельмі вялікія выплаты ідуць праз асобныя дамовы, то натуральна ўзнікае пытанне: а хто менавіта выконваў гэтую працу, у якім аб'ёме і як усё гэта кантралявалася? Бо справаздача паказвае не толькі агульную суму выплат, але і тое, якімі там былі верхнія месячныя сумы. Паводле таго ж дакумента, сярэдняе месячнае ўзнагароджанне члена кіруючага органа складала 3682 злотых брута, прыкладна 855 еўра. Але пры гэтым у справаздачы пазначана, што найвышэйшае адзінкавае месячнае ўзнагароджванне члена кіруючага органа складала 24 тысячы злотых брута, а гэта прыкладна 5570 еўра за месяц. І яшчэ адна важная лічба. Найвышэйшае адзінкавае месячнае ўзнагароджванне работніка або чалавека на дамове складала 27 787 злотых брута. Гэта прыкладна 6,5 тысяч еўра на месяц. Для разумення маштабу 27 787 злотых брутта гэта амаль як месячны заробак прэзідэнта Польшчы Караля Наўроцкага, які ў 2025 годзе склаў каля 30 тысячаў злотых брутта. Гэта не даказвае парушэння, але паказвае, што гаворка ідзе не пра дробныя выплаты. Гэта мог быць або штатны супрацоўнік, або чалавек, які працаваў па грамадзянска-прававой дамове. Сама справаздача дакладна не раскрывае, да якой з гэтых дзвюх груп адносіцца гэтая сума. І вось тут ужо ўзнікае галоўнае пытанне. Яно не пра эмоцыі, а пра тое, што звычайны просты чалавек мае права спытаць, хто атрымліваў такія сумы, за якую канкрэтна працу і як гэта суадносіцца з заяўленай дзейнасцю фонда. Бо чым большы аб'ём грошаў і чым складаней структура выплат, тым больш зразумелай павінна быць справаздачнасць для людзей. Мы ўжо прайшлі 3 важныя блокі. Першае, праглядзелі, колькі грошаў у 2024 годзе атрымаў Цэнтр беларускай салідарнасці і хто яго фінансаваў. Другое, паглядзелі, што засталося ў фонда на канец года. Грошы на рахунках, валюта і невыкарыстаныя сродкі. Трэцяе, паглядзелі, хто працаваў у гэтай структуры і як выглядалі выплаты. Невялічкі штат, 8 чалавек по працоўных дамовах і 79 чалавек па грамадзянска-прававых. І вось тут трэба сказаць прама, я не сцвярджаю, што Цэнтр беларускай салідарнасці нешта скраў, вывеў або распілаваў. У мяне няма такіх доказаў. Але сама мадэль, калі ў арганізацыі маленькі штат, а асноўная частка выплат ідзе праз вялікую колькасць асобных дамоў, гэта не дробязь. Гэта зона, дзе заўсёды павінна быць максімальная празрыстасць. Бо праз штат усё больш-менш зразумела. Ёсць чалавечак, ёсць пасадка, ёсць працоўная дамоўка, зарплатка, абавязкі. А калі грошы ідуць праз дзясяткі грамадзянска-прававых дамоваў, знешні чалавек ужо не бачыць поўнай карціны. Хто атрымаў грошы? За што атрымаў грошы? У якім аб'ёме атрымаў грошы? Па якой цане? Хто правяраў, што праца сапраўды была зроблена? Так, такія дамовы могуць быць абсалютна нармальнымі.
Па іх могуць працаваць юрысты, выкладчыкі, перакладчыкі, кансультанты, людзі на праектах. Але ў адмоўнай практыцы менавіта праз такія дамовы тэарэтычна можна хаваць завышаныя выплаты, аплачваць цяжкаправяральныя паслугі, разбіваць грошы паміж вялікай колькасцю выканаўцаў або плаціць людзям, сувязі якіх звонку не бачныя. Я не кажу, што гэта адбылося тут. Я кажу іншае. Калі такая структура выплат ёсць, яна павінна быць растлумачана вельмі дакладна. Асабліва, калі фонд працуе ад імя дапамогі беларусам і атрымлівае дзяржаўныя, міжнародныя і інстытуцыйныя грошы. Таму галоўнае пытанне пасля ўсіх гэтых дакументаў не хто вінаваты. Галоўнае пытанне значна прасцейшае і значна больш непрыемнае. Наколькі празрыста людзі могуць убачыць, як унутры гэтай структуры рухаліся грошы, хто іх атрымліваў, за што і які быў рэальны вынік для беларусаў. Павінна все быць празрыста, павінна быць зарэгістравана, і все людзі павінны это бачыць. І вось з гэтымі словамі вельмі цяжка не пагадзіцца. Калі чалавек сам кажа, што арганізацыя павінна быць зарэгістраваная, празрыстая, і каб людзі маглі ўсё бачыць, то гэта вельмі правільны стандарт. І менавіта гэты стандарт мы зараз і прымяняем. Я накіраваў у ЦБС, удакладняючы пытанні. Па справаздачнасці. На момант падрыхтоўкі матэрыялу адказу яшчэ не атрымаў. Калі адказ будзе гатовы, я абавязкова яго апублікую і пакажу пазіцыю арганізацыі. Таму што дэмакратыя гэта не толькі лозунгі супраць Лукашэнкі. Дэмакратыя пачынаецца там, дзе ты сам гатовы паказаць дакументы, растлумачыць грошы і адказаць на нязручныя пытанні. Калі мы кажам, што мы лепшыя за тую сістэму, супраць якой змагаемся, то павінны даказваць гэта не словамі, а празрыстасцю. У наступнай частцы мы пойдзем яшчэ на адзін узровень глыбей, бо пытанне ўжо не толькі ў тым, колькі грошаў атрымаў ЦБС і як яны ішлі на выплаты. Наступнае пытанне, хто кіруе гэтай структурай і як Цэнтр беларускай салідарнасці звязаны з іншымі арганізацыямі і ў першую чаргу з фундацыяй «Праспект». Бо калі ў розных фондах паўтараюцца адны і тыя ж людзі, тады гэта ўжо не проста гісторыя пра адзін фонд. Гэта гісторыя пра сетку, пра ўплыў і кантроль над грашовымі патокамі. Вось гэта мы і будзем разбіраць далей. Ну а пакуль па кубачку кавы.